Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і, як звычайна, у нас штотыднёвы агляд палітычных, сацыяльных і эканамічных у любых пытанняў і навінаў у штотыднёвай праграме з кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук, сябрам вольнай Беларусі Павлам Усавым. Добрый день, спадар Павел. Добрый. Ну что ж, спадар Павел, наша мінулая праграма не толькі набрала такую добрую колькасць праглядаў, але і прынесла для вас увагу прапагандыстаў, магчыма, і так званых сілавых структур лукашэнкаўскіх. А ўся справа ў тым, што мы пачалі разважаць пра тое, наколькі ўсё ж такі і каго можна лічыць ці называць калабарантам, наколькі ці калабаранты тыя, хто супрацоўнічаў з бальшавікамі, пачынаючы з 1918 года і далей, і ці ўсё ж такі можна лічыць здраднікамі, ці трэба лічыць здраднікамі канчатковымі нацыянальных інтарэсаў тых беларусаў, хто падчас акупацыі нацысцкай там супрацоўнічаў з акупантамі. Як вы паставіліся да таго, што звярнулі увагу, так нервова адрэагавалі прапагандысты на гэтыя вашыя заявы, прычым усе, пачынаючы ад ужо, я не ведаю, там Грышы і заканчваючы дырэктарам бібліятэкі? Ну, з усмешкай, але з іншага боку гэта азначае, што наша размова і мае выказванні ударылі у самую такую чулае месца афіцыйнай прапаганды, якая намагаецца стварыць з Савецкага Саюза і з савецкай дзейнасці, савецкага перыяду у гісторыі Беларусі адзіны, выключны, канструктыўны элемент у гісторыі Беларусі. І, канешне, той факт, што гэтыя людзі звяртаюць увагу і нават там гразяцца, магчыма, ўжо і выслалі нейкія там патрабаванні у лукашэнкаўскія рэпрэсіўныя органы, сведчыць таксама і пра тое, што нашыя з вамі размовы, мае выказванні маюць пэўны ўплыў, і гэта бянтэжыць. То бок гэта стаўленне да таго, што беларусы гатовыя пераасэнсаваць і гісторыю, і сучаснасць, і для сістэмы гэта вельмі небяспечна, бо азначае, што вычысціць, паралізаваць працэс мыслення, працэс думання немагчыма. Ну і, канешне, можна і ў такім кантэксце падзякаваць іх за рэкламу, бо я лічу, што гэтая праблема, звязаная з працэсам калабарацыі ці супрацы ў перыяд Другой сусветнай вайны ў Беларусі, яшчэ раз падкрэслю, гэта драматычны перыяд, ён неадназначны. І вось падчас уступу вы ужылі такое слово, як здраднікі. Так, а каго яны здрадзілі? Вось мне цікава. Вось каго здрадзілі тыя людзі, там, якія будавалі прабеларускія інстытуты у акупацыйнай Беларусі падчас... пайшоў на супрацу з акупантам, значыць, здраднік. Так яны маглі здрадзіць толькі каму? Савецкаму строю. Не беларусам, не беларускаму народу, а савецкаму строю, сталінскаму рэжыму, сталінскай сістэме, Савецкаму Саюзу. Але гэта не здрада беларускаму народу, бо беларускі народ выжываў ва ўмовах папярэдняй акупацыі. Я там зрабіў адмысловы аналіз вось гэтага перыяду расійскай акупацыі з 18-го году. Беларусы страцілі не менш падчас і калектывізацыі, індустрыялізацыі, раскулачвання там да 1,5 мільёнаў чалавек былі альбо фізічна знішчаныя, альбо выселены, яны падвергліся рэпрэсіям. Асабліва вось гэты працэс раскулачвання, ён вельмі драматычны на ўсходняй Беларусі, на заходняй Беларусі. Я думаю, што калі б вайна не распачалася, падзеі ў заходняй Беларусі былі б вельмі драматычныя, як у той же самай Літве, то толькі у перыяд там з 40-го па 41-й больш за 100 000 чалавек было вывезена з тэрыторыю заходняй Беларусі. І
ну, безумоўна, гэта драматызм. І як людзі, якія перажылі гэты драматызм, яны будуць што, змагацца за савецкі строй, за Сталіна. Ну, вы ж самі, вот я, дарэчы, раю ўсім падпісацца на тэлеграм-канал Павла Усова, зазірнуць там і паглядзець, вось у яго ёсць такая добры, ну, такую артыкул, ці як правильно назваць, ён напісаў калонку, напісаў сябе, называецца «Бальшавізм і фашызм у Беларусі». Ну, вы адзначаеце, што тое ж самае, умоўна кажучы, савецкая дзяржава дала Беларусі саму дзяржаву, беларускую школу, беларускі тэатр, там вот все іншае. Яны так падавалі, што уся прапаганда і савецкіх часоў, і як і расійская прапаганда пасля падзелу Рэчы Паспалітай, што ў Беларусі нічога не было. Там ні школы, ні культуры, усе яны былі прыгоннымі сялянамі і нічога свайго не мелі. Вось іх там паны выкарыстоўвалі. Потым, калі пачалі будаваць савецкую дзяржаву, савецкую Беларусь, таксама там пачалі казаць, што вось мы, там Масква, вось савецкая Расія дала магчымасць Беларусі развіцца, пабудаваць школы, тэатр, а што без Савецкага Саюза яны б гэтага не зрабілі. Вось неяк Францыя без Савецкага Саюза пабудавала і культуру вельмі добрую, школы, універсітэты самыя старажытныя. Ды ў Беларусі, у Вялікім княстве літоўскім, у Рэчы Паспалітай, у Вялікім княстве літоўскім былі універсітэты раней за Масковію, там і Гілонскі той же універсітэт, калегіум у Вільні. Это вось маніпуляцыя гістарычнымі фактамі, што вось прыйшла Татарыя, вось Масковія, і ўсё прынесла. Як яна, што яна ўвогуле магло прынесці, калі нічога сама па сутнасці не мела. І шмат чаго ў гістарычным аспекце, у культурніцкім аспекце, у інтэлектуальным аспекце брала ад Вялікага княства літоўскага, там таго ж Сімёна Полацкага, ці як нават Францыск Скарына намагаўся асвятліць, займацца асветніцкай дзейнасцю у Масковіі, да іншыя беларускія асветнікі, якія лічылі, што можна нейкім чынам прывесці Масковію да цывілізацыі. А тое, што прыносіла нам сюды Масковія, ну, толькі разбурэнне і бяду. І нават можна прыгадаць таго ж Івана Фёдорова, якога лічаць у Масковіі, у Расіі рускім першадрукаром. Ён выдаваў кнігі ва Львове, яго выгналі, спалілі ягоную друкарню у Маскве, і ён вымушаны быў збегчы з Масковіі, выдаваў свае кнігі у Львове на грошы скажем, шляхты украінскай. Таму казаць пра вось тое, што Масква была крыніцай развіцця для Беларусі, ну, канешне, неэфектыўна гэта выкарыстоўваецца, асабліва ў апошнія часы. Ну і, дарэчы, калі ўжо казаць па сутнасці, уся індустрыя савецкая, так званая сталінская, была пабудавана амерыканцамі. І менавіта гэта спрычынілася да голаду, да калектывізацыі з аднаго боку, а з іншага боку да голаду, гладамора ва ўкраіне, часткова ў Беларусі, бо плаціць не было чым, плацілі зернем дзеля таго, каб забяспечыць індустрыялізацыю сталінскую у Савецкім Саюзе. Вось гэтую праўду, гэтыя гістарычныя нюансы прапагандысты лукашэнкаўскія, ну і сістэма, канешне ж, баіцца. А зараз, дзякуючы таму, што ўсё ж такі шмат якіх крыніцаў ёсць доступ у інтэрнэце, можна пазнаёміцца з гэтымі фактамі. Тым не менш, канешне, яны будуць імкнуцца, бо гэта асноўны інструмент, дзякуючы якому можна свядомасць беларусаў яшчэ пакідаць ці захаваць у прыгонным стане. То бок, вось толькі Расія, як асяроддзе цывілізацыі, гэтая Расія прынесла для Беларусі развіццё як царскае, так і савецкае, хаця абсалютна гэта не адпавядае рэчаіснасці. Тым не менш, вось
Ну, мы разумеем, что беларусы выжывали. Ну, гэта там сталінскі рэжым, бальшавіцкі, камуністычны, можа нават чалавека, салдата, які трапіў у палон, потым как бы лічыць здраднікам і ў концлагер адправіць. Але выжывалі. Ну, так можна сказаць з аднаго боку, што і тыя, хто там займаўся нейкім, будаваў дамы, пёк хлеб, там нешта пошту развозіў, гэта таксама калабаранты, здраднікі з аднаго боку. З другого боку, мы ўсё гэта разумеючы, тым не менш, нават яны сфармулявалі так: адмаўляе сваімі выказваннямі геноцид беларускага народу. Вот тут вот было где-то что-нибудь такое на адмаўленне геноциду? Ну, ведаеце, тут абсалютна шукаць, да якіх слоў яны там прышыпіліся, не мае сэнсу. Там зразумела, калі працэс будзе распачаты, яны знойдуць, там паклічуць нейкіх экспертаў, яны будуць гэтыя словы выцягваць, неяк там аналізаваць, якім гэта спатрэбіцца. Калі яны ў кнігах Дуніна Марцінкевіча ці ў вершах Янкі Купалы бачаць экстрэмізм, так і забараняюць гэтыя творы, то у нашых з вами выказваннях ці ў маіх выказваннях знайсці можна што заўгодна. Як калісьці Молатаў казаў, быў бы чалавек, за што пасадзіць заўсёды знойдзецца. Вось па гэтай сістэме, па гэтай формуле на сённяшні дзень грамадства і кіроўны клас у Беларусі, на жаль, функцыянуе. Вось гэта фактычна прыклад акупацыі. Вось калі мы кажам пра акупацыю, калі чалавека сажаюць за ягоныя ўласныя думкі, меркаванні, ці называюць яго экстрэмістам, тэрарыстам, прыцягваючы за вушы праз маніпуляцыі нейкія там выказванні, то, безумоўна, гэта ёсць вось той час, каб таксама беларусы асэнсавалі, чым была вось гэтая савецкая мінушчына для нас. Калі за ўласнае вольнадумства чалавек мог патрапіць у лагеры ў лепшым выпадку, а ў горшым быць расстраляны за контррэвалюцыйную дзейнасць. Вось так мы, па сутнасці, і функцыянуем. Таму за што яны там, што яны знойдуць, чаго яны там будуць шукаць, гэта ўжо не так важна і не з'яўляецца прадметам для дыскусіі. Дарэчы, так, вы трапна сказалі, што кожная сістэма, канешне ж, кожная сістэма імкнецца да развіцця. Савецкі Саюз, камуністычны Савецкі Саюз, як і Кітай, як і Паўночная Карэя. Яны ж намагаліся даказаць свету, што камунізм – гэта адзіная ідэалогія, якая вядзе да развіцця і росквіту чалавечай цывілізацыі, гэта будучыня, ввогуле будучыня чалавецтва. Кітаю гэта каштавала некалькі дзесяткаў мільёнаў жыццяў. Культурная рэвалюцыя, хунвэйбіны, якія там вынішчалі ўсю эліту. Тыя ж самыя Паўлікі Марозавы ў Савецкім Саюзе, дзе было ўсё гэта пастаўлена на паток і данасіцельства, і здрада, калі пісалі дзеці на бацькоў даносы, што яны там у сям'і кажуць, калі я сам памятаю часы, калі немагчыма было нейкія тэмы ввогуле нават дома падымаць, дыскутаваць, ўсё гэта не тое, што на кухні рабілася, там нават пэўныя тэмы нават не забароненыя, не ўздымаліся, якія там каля палітычныя. Таму што гэта як не акупацыя, што гэта як не выжыванне людзей ва ўмовах гэтага татальнага палітычнага тэрору, якім мы знову як краіна апынуліся, як грамадства, зразумела. Мы жылі ў такіх умовах. Это не быў з prыкладна 99-го, там 2000 год. Гэтыя умовы ўжо станавіліся базавымі ў функцыянаванні палітычнай сістэмы, нягледзячы на тое, што там былі апазіцыйныя партыі, СМІ. Палітычная актыўнасць заўсёды сустракалася з рэпрэсіямі, і чалавек палітычна актыўны не мог працаваць у дзяржаўных установах. Я сам выкладаў 2003-2005 год, я з гэтым сутыкнуўся, калі намагаўся бараніць сваіх студэнтаў, якіх гналі на выбары.
калі прыходзілі там замдэканаў, зачытвалі спісы людзей, маіх студэнтаў, якія не прагаласавалі. Просто вось нават такога ўзроўню абсурду нават цяжка сабе было ўявіць, а большасць людзей не разумелі, у якой сістэме мы жылі ўсе гэтыя гады. Толькі вось 20-й год в нейкім сэнсе даў магчымасць зразумець, якую патворную сістэму грамадства збудавала. А грамадства жыло умоўна ў камфорце, будавала ж тыя ж дамы, школы, хадзілі ў дзіцячыя садочкі, не заўважалі таго, што адбываецца ў глыбіні, пакуль асабіста гэта не закранула людзей. Так і ў Савецкім Саюзе шмат не асэнсоўваў, не разумеў. Так, я згодны, што часам кажуць, што паглядзіце, як мы жылі добра ў Савецкім Саюзе, а ў параўнанні з чым? У параўнанні з 19 стагоддзем ці там з 18 стагоддзем, так, конечно, давайте тады Савецкі Саюз параўнаем, напрыклад, там з далёкім сярэднявеччам, калі там ведзьмаў і ведзьмякоў палілі, ці людзі з голаду, хаця ў Савецкім Саюзе ў 30-х гады таксама з голаду паміралі, хаця было асэнсаваная індустрыяльная дзяржава. Давайте, як вельмі часта кажуць, так вось, паглядзіце, у Беларусі мы ж вельмі добра жывем. У параўнанні з чым знову? У параўнанні з пачаткам 20-го стагоддзя, з тымі чорна-белымі тэлевізорамі, зараз усе маюць амаль там смартфоны. Так гэта ж не заслуга Лукашенка. Гэта ж не заслуга сістэмы. Гэта працэс агульначалавечага прагрэсу, а не тое, што раптоўна Лукашенка стварыў умовы, пры якіх Беларусі даў нам усё. Дарэчы, з гэтай нагоды яшчэ адзін, прабачце, напрыклад, так любяць параўноўваць. Вось мы такі штуршок, скачок зрабілі знову ў параўнанню з кім там, з Кіргізіяй, ці з Арменіяй, ці з Туркменістанам, так Беларусь еўрапейская краіна. І ўплывы вось якраз такі Еўропы, еўразвяза прывялі адчыненыя межы. Вось у перыяд там прыкладна пачынаючы з 2004 года, у сэнсе адчынена, што можна было б гандляваць, купляць, былі умоўна нармальныя эканамічныя адносіны. Вось гэта дало. Была б Беларусь дзесьці там у Узбекістане, Туркменістане, і жылі б як, не ведаю, у перыяд такога таталітарнага застоя часоў позняга сталінізму. Але вось той факт, што Беларусь з'явілася такім мастом паміж захадам і ўсходам, і тая блізкасць нават ва ўмовах аўтарытарызму лукашэнкаўскага, не аўтарытарызм, якраз насуперак, а тое, што былі такія вельмі моцныя ўплывы і сувязі культурныя, асабістыя, эканамічная, давала штуршок для развіцця Беларусі як такой. Гэта не дзякуючы Лукашенка, а якраз такі таму, што Беларусь апынулася ва ўмовах такога выгаднага геапалітычнага становішча. А ўявіце, што было б з Беларусю, калі б не было б рэжыму Лукашенка. Мы б насамрэч жылі б на ўзроўні, калі не... Вызірні ў акно і бачыш... На ўзроўні Польшчы з такім патэнцыялам людскім, мы не маленькая, мы нармальная, сярэдняя еўрапейская краіна. Больш за там Бельгію па тэрыторыі, Нідерланды, Люксембург разам узятыя, з вялікім патэнцыялам інтэлектуальным, культурным, які ўвесь час вось задаўліваўся сістэмай гэтай, чынавенствам і сістэмай палітычным. Расчыніліся бы дзверы, проста б ўжо зусім на іншым цывілізацыйным узроўні былі. Так, я вот з гэтай нагоды так просто такая рэмарка, параўнанне з чым параўноўваць. Учора буквально убачыў здымак, другая палова 60-х гадоў мінулага стагоддзя, Ален Делон з жонкай і дзіцём сваім першанцам малым гадавалым на руках ідзе. Ну і подпіс такі, хтосьці звярнуў увагу там на прыгажуна Делона, хтосьці на сукенку яго жонкі, а это другая палова 60-х гадоў, кажа, жанчына піша. А я звярнула увагу, што дзіцё у памперсе. У памперсе другая палова 60-х гадоў, за 3 гады до таго, як у Савецкім Саюзе толькі пачалі вырабляць туалетную паперу. Вот для параўнання з кім. Але гісторыя рассудзіць пра тое, дзе там быў геноцид беларускага народа, у якой ступені, і
ці не жывем мы зараз у часы, калі адбываецца геноцид беларускага народа з боку рэжыму, які захапіў уладу. І з гэтай нагоды я бы вось хацеў звярнуць увагу на інтэрв'ю, якое даў нядаўна прызначаны новы міністр культуры у Азаронка. І на фоне того, як кажуць с аднаго боку, что вы нам тут здраднікі не патрэбныя, валіце давайте альбо ў турму, альбо з краіны, что с аднаго боку, з другого боку вы там нікому не патрэбныя, да і нам вы тут не патрэбныя, з третьего боку ён тут заявляе, что ну вообще-то это самое каштоўны кожны чалавек, кожны кадр у сферы культуры. Але калі гэты чалавек сапраўды памыліўся, чалавек, які сапраўды шчыра зразумеў, што ўсведамленне прыйдзе ў нейкі момант, вось калі у яго прыйшло гэта ўсведамленне, што ён не так зрабіў, не меў рацыі, значыць трэба ўсё ж нейкія дзеянні зрабіць для того, каб гэтую шчырасць даказаць і паказаць. Просто сказаць гэта мала. То есть вот куды это рухаемся? Мы уже прыйшлі, мы нікуды не рухаемся. Мы уже ёсць у тым месцу, гісторыя зрабіла кола і вярнулася да таго, з чаго мы пачыналі. Или скончылі ў 90-х годах, скончылі з таталітарызмам савецкім, са смерцю Сталіна, са сталінізмам, і вярнуліся ў тую ж самую кропку. Уся гэтая рыторыка, усе гэтыя выказванні, усе гэтыя формулы, усе гэтыя дзеянні, гэтыя эпічныя эйфарыя, напрыклад, таго ж Марзелюка, дзе ён там выступаў і цытаваў вершы Караткевіча, так, амаль мне прыгадвае гэтыя працэсы сталінскія вялікага тэрору, калі там такія эпатажныя, з такой амаль на межах гістэрыі прызывалі пакараць гэтых сабак, якія здрадзілі ідэям Леніна і вялікага сацыялізму і камунізму, ну і расстрэльвалі тых, хто перад гэтым расстрэльваў тых, хто рабіў гэтую ж самую рэвалюцыю. Вось гэта гісторыя па колу ідзе. Але я хочу трошки все ж таки вернуцца да таго, што вы сказалі. Гісторыя разбярэцца, дзе быў геноцид, дзе не быў геноцид. Не быў, а ў якой ступені? Яшчэ раз падкрэслю, што дзеянні фашысцкай Нямецчыны на акупаваных тэрыторыях яны не былі пацыфісцкімі. Гэта быў таксама гуманітарная катастрофа і геноцид, і гэтага ніхто не адмятае. Это прызнаюць усе. Пытанне стаіць і стаяла адносна тых людзей, якія намагаліся ва ўмовах акупацыі і таксама тэрору фашысцкага, бо ніхто не адмаўляе факта, што больш за 600 вёсак у Беларусі было спалена, што сотні тысяч людзей было забрана ў Нямецчыну на працу прымусовую, што была рэалізаваная палітыка халакосту ў дачыненні да габрэяў, там больш за 700 тысяч габрэяў, якія пражывалі на тэрыторыі Беларусі, былі знішчаны, расстрэляны. Фактычна цэлыя мястэчкі, дзе былі жылі габрэі, былі вынішчаны. Гэтага ніхто не адмаўляе, гэта гістарычны факт, і тут нават няма чаго пераглядаць. Факт таго, нам трэба зразумець, што намагаліся зрабіць беларусы ва ўмовах акупацыі з аднаго боку фашысцкай, з іншага боку тыя людзі, якія разумелі, што сталінскі рэжым гэта таксама той жа самы геноцид у дачыненні да Беларусі, галадамор, раскулачванне, расстрэлы, вынішчэнне беларускай інтэлектуальнай эліты. Вось было два геноциды. Не мае значэння, дзе там больш расстралялі, дзе там менш расстралялі. Гэта не мае абсалютна для беларускай гісторыі вялікай розніцы, бо гэтыя сістэмы две былі, знішчалі нацыю як такую, знішчалі цэлыя народы. Там і чачэнскі народ, і татараў, і паволжскіх немцаў, і калі б вось да ўлады пасля смерці Сталіна прыйшоў бы другі Сталін, не памёр бы Сталін, не прыйшоў бы там, скажем, не пакінуў бы свайго там спадкаемцы такога ж кшталту, як ён сам, з такой жа ментальнасцю, гэта б усё працягвалася. Я не ведаю, колькі б гадоў. І гэта працягвалася як рэха. А вось гэтага сталінскага рэжыму працягвалася ў Кітаі.
з прыходам Мао Цзэдуна. Мао Цзэдун Савецкага Саюзу, а Савецкі Саюз уступае вайну з Японіяй. І гэтая палітыка сталінізму працягнулася ў выглядзе мао-цзэдунізму, дзе там, я ж кажу, ну, не баюся памыліцца, але па розным статыстыкам каля 20 мільёнаў было за час вось гэтай палітыкі. Мао Цзэдуна памерла, было забіта ці расстраляна у камуністычным Кітаі. Потым ідзем далей. Чырвоныя кхмеры, Пол Пот. Там цэлая сталіца Пномпень, там 4 ці колькі мільёнаў было жыло, там палова было вынішчана, забівалі людзей, і асабліва інтэлектуалаў. Вось гэта палітыка сталінізма, перафарматаваная ўжо ў азіяцкім кантэксце. Тое ж самае было ў Афганістане, так, яшчэ да інтэрвенцыі савецкай. І у нас бы, умоўна, у Беларусі ва ўмовах постсталінізма, але са Сталінам, там, другім. Працэсы тыя ж самыя працягваліся, бо ўжо напрыканцы свайго жыцця, там справа лекараў, новая хваля тэрору, яна ўжо паступова пашыралася. І вось толькі смерць Сталіна спыніла гэты працэс. Але потым маем дысідэнтаў, потым маем Чэхію, потым маем Венгрыю, 56 год, тую ж Польшчу і ў 50-х, і ў 80-х, 70-х годах, калі танкамі і спецслужбамі падаўлялі паўстанні працоўных. Усё гэта сталінізм, так ці інакш ён працягваўся. Таму тут не мае значэння маштаб. Гэта факт таго, што гэтыя два рэжымы былі антыгуманныя, хаця так былі піянерскія лагеры, будаваліся гатэлі, дарогі, там нешта індустрыя развівалася, але з іншага боку вось мелі дачыненне з такімі жудаснымі праявамі гэтага таталітарызму. Это два таталітарных рэжыма, і ў Беларусі пасля змены павінна быць абсалютны перагляд гісторыі, дэсаветызацыя, дэкамунізацыя. Гэта ўсе вуліцы Калініна, Маркса, Энгельса, яны павінны быць перайменаваныя на вуліцы, звязаныя з нашай гісторыяй, гістарычныя назвы, якія вернутыя назвы гістарычныя нашым гарадам. Павінна быць адукацыя адмысловая, глыбокая адукацыя, пераасэнсаванне вось гэтай савецкай мінуўшчыны. Гэта заданне і задача, і дэлукашызацыя, гэта заданне, задача нашай будучай інтэлектуальнай эліты. Без гэтага мы будзем увесь час вяртацца знову па коле ўсю гэтую гісторыю, бо савецкі чалавек, ён сядзіць у ментальнасці вельмі моцна і працягвае як гэта сказаць, дзяліцца ці адпачкоўвацца так у выглядзе праз гуманітарную навуку, праз ідэалогію, праз школу, там усё гэта усцяж савецкае застаецца. Да, як я глядзеў тут эфір з Віталем Портнікавым, і там таксама вот это праскачылі вот это ноткі, ну как бы такой працягнення савецкай ідэалогіі, прычым з боку там аднаго з маладога яго суразмоўцы, і Віталь кажа: малады чалавек, вам колькі гадоў? Ён кажа, там 18 ці 20, вам яшчэ 18 гадоў, а вы ўжо как бы асавечаны, захварэлі на савецкасць. Давайте гэтую тэму закрыем. Я так вот, подводзячы вынік, просто скажу, паколькі будынак лукашызма узводзіцца на падмурку сталінізма, бальшавізма, вось гэтых таталітарных сістэмаў, менавіта таму все наши развагі про калабарацыянізм тых, хто супрацоўнічаў з бальшавікамі, про неабходнасць правядзення ўсё ж таки вось гэтага зразумення того, наколькі таталітарнымі і антыбеларускімі былі гэтыя рэжымы, адпаведны рэжым Лукашенко, таму і падарвала так усіх лукашэнкаўскіх прапагандыстаў ад словаў Паўла Усова. Так, подписывайтесь на телеграм-канал Павла Усова.
гэта просто парада, каб бо не ўсе тэмы мы паспяваем закрануць, што ён у сябе там закранае. Ну і безумоўна, не забывайцеся подписываться на YouTube канал Еўрарады, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, каб як мага больше людзей паглядзелі наши эфиры. А паглядзець ёсць што, асабліва вось у звязку з наступнай тэмай, якую я закрану, я праю пераглядзець эфиры наши, якія былі на гэтым тыдні, скажем, с Розай Турарбекавай у панядзелак і потым с камандзірам полка Каліновска Паўлам Дзядзькам Шурмеем, дзе мы гаварылі на тэму про тое, што наколькі ўсё ж таки існуе небяспека, што праз некалькі гадоў мы апынемся ў сітуацыі, што суверэннай ты незалежнай Беларусі і нема у якасці у выніку падпісаных розных там дамоў, пагадненняў, паглыбленняў, інтэграцыяў апынецца, што ўсё чарговая там как бы суб'ект Расійскай Федэрацыі. І з гэтай нагоды я хацеў бы звярнуцца да візіту, які плануецца 6 у Мінск Пуціна. Ужо абвешчана, што адна з галоўных тэмаў, якая будзе абмяркоўвацца, і дакументаў, якія будуць разглядацца і падпісвацца, гэта канцэпцыя бяспекі. Наколькі сапраўды вось Роза Турарбекава лічыць, што гэта канцэпцыя бяспекі вельмі небяспечная, выбачайце за таўталогію, для суверэнітэта Беларусі. Ваша ацэнка? У 2021 годзе перад усімі гэтымі падзеямі пачаткам вайны, памятаем, таксама у гадавіну стварэння саюзнай дзяржавы былі падпісаны два дакументы. Гэта дарожныя мапы, 28 дорожных мапаў інтэграцыі, паглыбленай інтэграцыі Беларусі і Расіі было падпісанае. І падпісаная вайсковая дактрына саюзнай дзяржавы. Вось гэтая вайсковая дактрына саюзнай дзяржавы, яна фактычна ўжо сістэмна і глыбінна паказвала ўзровень і кірунак узаемадзеянняў паміж двума рэжымамі Лукашенка і Пуціна, і фактычна паказвала, гэта было перанос расійскай ваеннай стратэгіі на агульнасаюзную глебу. Падкрэслю, што гэтая стратэгія, яна была напісаная, распрацаваная, калі не памыляюся, яшчэ ў 2017 годзе, павінны былі падпісаць у 2018 годзе. Лукашенко адмаўляўся яе падпісваць, бо там ішла гаворка пра ўзаемадзеянне у выніку там нейкай агрэсіі, пагрозаў для Расіі, пагрозы для саюзнай дзяржавы, ўзаемная абарона, злажанасць войскаў. Тым не менш, Лукашенко адмаўляўся падпісваць. Дарэчы, там ясна было прапісана, хто з'яўляецца вораг, это НАТО, Захад, і вось мы агульным фронтам павінны супрацьстаяць уплывам гэтых калектыўнага захаду. Лукашенко адмаўляўся. Для Расіі з ідэалагічнага пункту гледжання стратэгічнага гэта падпісанне гэтай дактрыны вайсковай было прынцыпова важнай. Тым не менш, на дадзены факт ніхто не звяртаў увагу, бо тады яшчэ Расія была для апазіцыйных шмат якіх структур сябрам, і чакалася, што вось-вось Пуцін паціснець там Лукашенко, і мы вярнемся ў Беларусь. І тым не менш, яна стала вось гэтым ідэалагічным элементам, асновай для далейшага прасоўвання расійскіх інтарэсаў у Беларусі. Потым яшчэ у сакавіку-лютым 2021 году была падпісана на 5 год праграма ваенна-стратэгічнай і тэхнічнай супрацы у Маскве, яшчэ падпісваў Хрэнін, Шойгу. Яна была на некалькіх дзесятках ці нават сотнях сторонак, яна не была апублікаваная. Там вялася гаворка пра стварэнне так званых гэтых цэнтраў адукацыйных, вайскова-адукацыйных, больш актыўных дзеянняў у сувязі з вайсковым узаемадзеяннем паміж Беларусю і Расіяй. Магчымая інтэграцыя штабоў, бо мы не ведаем глыбіні. Яна не была апублікавана. Толькі вось тое, што потым Хрэнін распавядаў. Чаго можа датычыць новая канцэпцыя бяспекі ў гэтых умовах? Ну, фактычна, Расія так дасягнула ўсяго, што яна хацела. Ядзерная зброя расійская ў Беларусі ёсць.
Расійскія вайскоўцы... Вы зараз абвяргаеце расследаванне Белпола? Што іх няма. Ну, пакуль нема. Не ведаю, можа быць, Байпол такі геніальны, што ў іх там выведка працуе. Ёсць заяўленні першага і другога боку, што яна ёсць. І абвяргаць, не абвяргаць, гэта ўжо другое пытанне. Факт ёсць так, калі яны заяўляюць, нават калі яе няма, нават калі гэтых узбраенняў няма, але палітычна заявлена, што гэта ёсць, ну, лічыце, што гэта ёсць, і гэта знаходзіцца пад непасрэдным кіраваннем з боку Расіі. Нават калі гэта ж не азначае, што нам не можа з'явіцца. Ну, але добра, пакінем гэта інсінуацыя, яны адводзяць нас у іншы бок. Гэта не азначае, што Лукашенко не захацеў, і яна там не з'явілася. Гэта азначае толькі тое, што, магчыма, у тэхнічным плане гэта яшчэ не зроблена. Не давезлі яшчэ. Гэта нічога не... Гэта не азначае, што Лукашенко пярэчыць вось гэтаму інтэнсіўнаму акучванню мілітарнаму тэрыторыі Беларусі. Абсалютна не пярэчыць, а нават просіцца, каб это рабілі. Ну і плюс, паглядзіце, Канстытуцыю змянілі нават і прыбралі факт таго, што Беларусь імкнецца быць без'ядзернай дзяржавай. Расійская атамная электрастанцыя ёсць, так, расійскія вайскоўцы ёсць, базы расійскія у той жа Зябраўцы ёсць, так, расійскія самалёты, сістэмы ёсць. Што яшчэ? Адзінае у кантэксце, напэўна, для Пуціна гэта важна, для Лукашенка гэта будзе праблема, гэта далейшая вайсковая інтэграцыя. Вось гэта для Беларусі небяспечна, калі мы разглядаем гэта ў межах суверэнітэта, пакуль у нас ёсць свая армія. Гэта дае падставы Беларусь лічыць яшчэ незалежна, але ёсць інтэграваная сістэма супрацьпаветранай абароны. Яна яшчэ сфарміравалася, хіба калі не памыляюся, у 2015 годзе. То бок узаемадзеянне, взаемная абарона паветранай прасторы саюзнай дзяржавы, гэтая канцэпцыя ўжо ёсць. Самы ўжо вышэйшы ўзровень паглыблення гэтых стратэгічна-эканамічных інтэграцыйных працэсаў, гэта намаганне большай каардынацыі і большай інтэграцыі і спецслужб, і войска, інстытуцыянальныя, то бок стварэнне адзінага штаба. Хаця ў межах, напрыклад, функцыянавання рэгіянальнай групоўкі войскаў ёсць аб'яднаны штаб рэгіянальнай групоўкі войскаў. Ён функцыянуе. Там ёсць агульнае планаванне, узаемадзеянне, нават калі вучэнняў не праводзіцца. І, канешне, вось гэты прыезд напярэдадні вучэнню маштабных вайсковых, дзе па розных звестках можа взяць удзел 200 000 чалавек, вучэнне захад, канешне, у такім кантэксце гэта небяспечна. Ну і, напрыклад, калі гэта сістэма канцэпцыі бяспекі саюзнай дзяржавы, што яшчэ можа быць небяспечна? Што рускія размесцяць тут на стала нейкую пашыраную вайсковую групоўку, так, якая нібы будзе дапамагаць узмацняць заходнія рубяжы гэтага цела таталітарнага. Таксама будзе сведчаннем падрыва, ну, не падрыва, суверэнітэт падарваны ўжо вельмі моцна, замацаванне несуверэнітэта Беларусі, калі рускія размесцяць тут на стала нейкую групоўку хуткага рэагавання. Таму любы у дадзеным аспекце крок у большай інтэгральнасці элементаў бяспекі ў межах саюзнай дзяржавы для Беларусі гэта аддаленне ці вынішчэнне, сціранне суверэнітэту. І думаю, што нейкія такія ультыматыўныя аспекты не толькі ў канцэпцыі бяспекі гэтым дакуменце, але ў інтэграцыйных пытаннях будуць зроблены, бо гэты візіт адбываецца перад выбарамі лукашэнкаўскімі, і думаю, што Пуцін можа яшчэ нешта выцягнуць, прыгадваючы сочынскія дамоўленасці ад Беларусі, у якім фармаце, у якім кантэксце.
якім загодна. А наколькі Лукашенко можа на гэта пайсці, тут таксама вялікае пытанне. Але кажу, што на сённяшні дзень вось гэты сярэдні ўзровень інтэгральнасці там саюзнай, эканамічнай і стратэгічнай ён дасягнуты. Для Расія жадае болей. А болей у іх інтарэсах Расіі гэта стварэнне агульных вось стратэгічных інстытутаў, вайсковых інстытутаў бяспекі, праз якія яны маглі б значна больш кантраляваць Беларусь. Ну што ж, да, цяжка нечага пазітыўнага чакаць ад гэтага візіта Пуціна да Лукашэнкі, асабліва з улікам агучаных вось тэмаў для абмеркавання. Ну, адзінае, што, я не ведаю, можа быць, каб згладзіць нейкі эфект, хацелася проста на вайсковую тэму такую гісторыю, якую выцягнулі з прапагандысцкіх таксама інфармацыйных агенцтваў. Ось пужаючы арэшнікам беларускі вайсковы эксперт, які насамрэч начальник факультета по вучебной и навуковой работе, начальник вучебно-методычного отдела факультета Генерального штаба узброеных сил вайсковой академии белорусской Андрей Багадель рассказал, чему вось арэшнік такі страшны, вот, ну, той арэшнік, які вось Лукашенко вельмі хоча, каб Путин у Беларусь таксама поставіў, і яго боится захад, тому что гэтыя ракеты апранутыя у плазменную кашулю. Что это такое, ведаеце, ніхто не ведае, штосьці з разраду нейкіх таких фантастык. Ну, калі будете глядзець гэтае відэо, да прыкладу, калі раптам у вас там нешта здарыцца і вы вырашыце паглядзець, не забудьте апрануць яшчэ, вось, слухаючы пра плазменную кашулю, что-нибудь те самое, шапочки з фальгі. Ось, давайте, раз узгадали яшчэ... У России это уже индустрия шапочки робіць. Ну тогда, як, інакш же ж не выжыш ад аблучэння ўсяческіх натаўскай прапагандай. Вы сказали про тое, што акурат таки напярэдадні так званага выбарчага рытуала лукашэнкаўскага Путін прылетае ў Беларусь, і да гэтага рытуала з двух бакоў. Першае, заявы того ж Лукашэнкі, які віншаваў цэнтральную выбарчую камісію по правядзенню выбараў і рэферэндумаў, і заявіў, што дзякуючы ЦИКу, выбаркаму, выборы у Беларусі сталі інструментам сапраўднай дэмакратыі. Ну, так, он же не скажет, что стали инструментом сапраўднай дэмакратыі. Я адразу з гэтай нагоды ўзгадываю колішнюю сваю даўнюю размову з тагачаснай старшынёй цэнтра выбаркама Лідзіяй Ярмошынай, якая на маё пытанне там пра незалежнасць гэтай структуры сказала: я чалавек каманды прэзідэнта. Чалавек прэзідэнта, так. Ну, яны ж усе, іншых там і няма, і не можа быць. Дарэчы, вось гэта, канешне, наша праблема, бо дзіўнага, на жаль, у гэтым нічога няма, калі дзяржслужбоўцы такога ўзроўня не кажуць пра інтарэсы дзяржавы, а кажуць пра інтарэсы Лукашенка, і для іх Лукашенко значна важнейшы ад дзяржавы, то бок яны не уяўляюць свайго існавання, як гэта было ў савецкія часы, свайго існавання па-за межамі вось такой персаналісцкай сістэмы. І тут фарміраванне новай свядомасці можа заняць вельмі шмат часу, калі ўсё ж такі дзяржслужачыя будуць сыходзіць не з інтарэсаў кіроўнага класа ці партыі, а з інтарэсаў дзяржавы. І гэта вельмі складаны працэс, але без яго мы не зможам пабудаваць дэмакратычныя краіны, бо якраз такі, калі мы толькі выключна будзем сыходзіць з інтарэсаў дзяржавы, інтарэсаў народа, мы зможам пабудаваць дэмакрату. Але калі мы знову будзем шукаць нейкага прэзідэнта, да якога можа прытуліць галаву і абслугоўваць яго інтарэсы, ну то такой дзяржавы мы не пабудуем.
Так, ну что ж, вы таки зрабілі эківок у сторону свайго Не рабіў ніяк. не рабілі. Ну добра, я заўважыў тое, чаго Павел не рабіў, тым не менш. Працягнем гэтую тэму. Я нагадаваў усім, хто гэта яшчэ не зрабіў, падпісацца на тэлеграм-канал Павла Усова. Так вось, адным з апошніх допісаў, ну апроч анонса нашага сённяшняга эфіра, стаіць у Павла спасылачка на відэо, якое зрабілі ініцыятыва «Сумленныя людзі» з заклікам, ну как бы галасаваць супраць усіх, і з допісам, я цытую: «Ну вось вам, шаноўнае спадарства, разнакаляровая рэклама выбараў Лукашэнкі з выразным заклікам у іх паўдзельнічаць». Ну, далей я там уже не буду цытаваць, хто каму цікава, яшчэ раз скіроўваю на тэлеграм-канал Павла Усова. Слухайце, спадар Павел, я адмыслова, хоць да гэтага не глядзеў, ну пасля такога вашага рэкламы такой зайшоў паглядзець гэты ролик. Ну я там не бачыў заклікаў ісці галасаваць. Ну як там людзі ставяць супраць усіх, бросаюць бюллетені, гэта што, не заклік галасаваць? Не, гэта не заклік ісці галасаваць. А што гэта? Спадар Павел, я не ведаю, наколькі там вы атрымліваеце інфармацыю з зямлі, як кажуць. Мне пішуць людзі, якія там знаходзяцца, і расказваюць пра тое, як адбываецца збор подпісаў. Нет. Калі прыходзяць з двумя спісамі і кажуць: не падпісваешся тут, унясём сюды. І потым папярэджваюць: вот такія ж спісы будуць па выніку дня галасавання, праверым, хадзіў ты і не хадзіў. І ў такім выпадку выбара у людзей там плюючыся, трымаючы фігу ў кішэню, але ставячы за мэту выжывання, ісці. Вот вам ролик, прыйшоў, што рабіць? Нет, это ролик якраз таки про тое, што вось калі гэты дзень будзе, трэба галасаваць і галасаваць супраць усіх. Калі б гэта была стратэгія выжывання, то з гэтага б усё і пачыналася, а не з закліку. Вось мы ў гэты дзень знову нешта пакажам. Што вы пакажаце ў гэты дзень? Пойдёце, прагаласуеце і пакажаце, што пакажаце вы ў гэты дзень, ставячы супраць усіх. Калі тут же ніхто не адмаўляе, мы ўжо некалькі разоў казалі, і прыхільнікі вось гэтага працэса галасавання таксама казалі: ну гэта не наша стратэгія, яны потым апраўдваліся, што гэта ў выніку, калі вас туды пацягнуць, прымусяць. Там гэтае слово было дзе-небудзь, калі вас прымусяць ісці галасаваць? Не было. Не было. Ну і слова «ідзіце, не сядзіце дома, а ідзіце». Ну, калі паглядзеце ўсё, я ўспрыняў гэта якраз такі як заклік вось гэтай стратэгіі. Адзіная стратэгія — гэта пайсці прагаласаваць супраць усіх. Я абсалютна за тое, каб людзі сыходзілі з той сітуацыі, у якой яны знаходзяцца. Навошта рабіць вось гэты ролик, так, яшчэ з такімі пафаснымі выказваннямі? Ясна было сказана ўжо некалькі разоў: калі вам нешта пагражае, ідзіце, галасуйце там супраць усіх, ці рвіце бюллетень, неважна, ну, каб гэта ніхто не заўважыў, ну, проста выказвайце сваю нездаволенасць. Але тут гэта выглядае як асноўная канцэпцыя, і яшчэ паказана там: бросайце бюллетені, як у выбарчай кампаніі, ставце там туды-сюды крыжыкі, 2 крыжыкі на рэферэндуме. Ну, я ўспрыняў гэта як адназначна, як працяг вось гэтай кампаніі. Нідзе там не было сказана, што у выніку там наша асноўная стратэгія: не ідзіце, не галасуйце, не ўдзельнічайце, але калі вас прымушаюць і вы стаіце ў такіх умовах, калі вам не застаецца выбара, ідзіце, рабіце вось так. Вось і ўсё, што якая мая была рэакцыя, ацэнка таго, што выпусцілі каляровы фільмік чарговы. Ну, сапраўды, часам, конечно, вот мы уже не один раз гэта абмяркоўвалі пры ўсёй маёй там спробе як бы быць пасярэдзіне, але бываюць сітуацыі, калі здаецца, ну вот прыйшло столько у гэтыя у рух былых менеджераў по продажам. Ну так вы ж павінны ведаць, як прадаць тавар. Ну чаму вот это нейкія вот недапрацоўкі, якія потым вымушаюць разважаць, што хто меў на ўвазе? Чаму не сказаць канкрэтна вот і сапраўды вот гэтых словаў? Ну яны прадаюць свой тавар, яны не прадаюць, ну мне не падабаецца гэтае слово, яны не сыходзяць з інтарэсаў Беларусі, яны сыходзяць выключна са сваіх інтарэсаў.
І гэтыя ролікі робяцца не для беларусаў, а потым паказаць на грантадаўцам, паглядзіце, вось што мы тут у межах гэтай кампаніі вось зрабілі. В межах кампаніі зноў яны гэта разглядаюць як нейкую кампанію. Да няма выбараў. Навошта ўвогуле паказваць гэтыя бюлетэні, працэс галасавання? Калі вы паказваеце працэс галасавання, вы ўскосна паказваеце, што выбары ёсць. Вы прыйшлі, зрабілі выбар, кінулі бюлетень. І вы добра, слушна заўважылі, там не палітыкі, там менеджеры па продажам. А палітыка і вось гэты менеджерізм, як усунуць людзям тавар, які яны ніколі не купляюць, ну гэта розная рэч. Ўсё ж такі у палітыкаў ёсць і павінна быць адказнасць. Ну, на жаль, гэтай адказнасці мы не бачым. Ну, ведаеце, я, в прынцыпе, такую адмоўную канатацыю у выраз менеджеры па продажам не укладаў, таму што, у прынцыпе, і для альбо у палітыцы, альбо для побач, каб з сапраўднымі палітыкамі былі менеджеры, таму што нават умоўна прадаць тэму нацыянальнай ідэі адраджэння там ці яшчэ што-небудзь, это таксама трэба ўмець. Тут я з вами згодны. Гэта ввогуле маркетинг палітычны, ён прыйшоў у нашу сферу пасля развала сам Савецкага Саюза і, канешне ж, уплывы захаду, Злучаных Штатаў Амерыкі, дзе гэты маркетинг палітычны пастаўлены на поток, і гэта з'яўляецца асновай любой кампаніі. Гэта факт, але мы ў іншых умовах. У нас на кону стаіць лёс дзяржавы. Тым лепшыя менеджеры па продажах наших ідэй нам патрэбныя. Ну, тут пытанне не ў продажы, тут пытанне ў тым, як... Прасоўванні, хорошо, слова не падабаецца. І нацыянальную ідэю прадаць, калі яна не сыходзіць знутры з свядомасці людзей, ну, немагчыма. Ну, як вам, вось як вы ўспрынеце тое, што гэта, што з'яўляецца не вашай? Ніяк не ўспрынеце. Рускім нічога не трэба было прадаваць. Ім сказалі, вялікая імперыя, вось яны папёрліся, там амаль мільён ужо у зямлі украінскай ляжыць. За што? Ім штосьці прадавалі? Не. Ну, Мардор — это асобная тэма для псіхалагічных даследаванняў. Я лічу, што вось гэта так, это вось гульні, у нейкім гэтыя тэхналогіі так яны спрацавалі у нейкім сэнсе ў 2020 годзе, але калі сутыкнуліся з жалезам, аказалася, што гэтыя продаж, гэтыя тавары, яны не маюць прабіўнога эфекту. Бо людзі не ведаюць, што рабіць. Вось ім прадалі, што Лукашенко ўжо ўсё, ён сыходзіць, ён 3%. А тут аказалася, што у гэтых 3% столькі сілы, што калі яны былі, гэтыя 3%, гэта ж таксама эфект маркетингу. Саша, 3%, мы там 97%. Ну, калі 97%, то як жа так сталася, што гэтыя 3% ўсцяж кіруюць. Дарэчы, яшчэ тут одну увагу хацеў звярнуць на трошкі іншую сітуацыю, калі намагаюцца увесь час таксама прадаць ідэю, што рэжым слабы, Лукашенко чагосьці баіцца, Лукашенко дурны, неэфектыўная сістэма. Ну, заўсёды ўзнікае пытанне, ну, калі мы такія разумныя, то чаму мы ў такой сітуацыі знаходзімся дурацкай, калі сістэма тупая, кандовая, у стане выцягнуць чалавека, які змагаўся ва ўкраіне з В'етнама, і там яго дэпартавалі, зараз яму пагражаюць альбо пажыццёвы, альбо расстрэл. Вось як такая дурная сістэма так эфектыўна працуе? А чаму нашы разумныя менеджеры, тут ледзь не акадэмікі, не ў стане стварыць эфектыўную сістэму? Паглядзіце, у нас жа нічога няма. Белсат развалены, палку там канфлікт рэформы, вядома, там сышла гэтая частка, якая ўвесь час сабатавала пэўныя працэсы. Байпол, якая структура павінна была быць развалена. Усе гэтыя інтэрнэт-праекты, чорная кніга, антысістэмныя, яны разваленыя. Кабінет ледзь дыхае на ладан. Ось як так разумныя людзі сабралася, там актыўныя людзі выехалі з Беларусі, разумныя людзі з досведам і прадпрымальнікі і палітычныя дзеячы не ў стане сфарміраваць эфектыўнай сістэмы і эфектыўных інстытутаў.
А там дуракі вось ўсё ж такі ў стане не толькі кіраваць краінай 10 мільёнамі грамадзянаў, але яшчэ і развальваць гэтыя структуры. Вось калі мы перастанем называць ворагаў дуракамі, а якраз таки ацэньваць іх патэнцыял і супрацьстаяць з такім жа патэнцыялам, то магчыма нешта зменіцца. Ну і давайте на завяршэнне вот акурат таки гэтую тэму і працягнем. На мінулым тыдні пасля вось вас на наступны дзень у мяне в эфіры быў Валерый Кавалеўскі, кіраўнік, дырэктар агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, дзе асноўную тэму, якую ён агучыў і праз усю нашу размову прасоўваў, гэта тое, што нам трэба адмовіцца ад такой тэрміналогіі і ўвогуле ад рыторыкі такой, што звалім рэжым, пераможам, што вот там сіпа там, ну і гэтак далей, баявой такой ваяўнічай, і трэба спрабаваць нейкім чынам ўсё ж таки знайсці магчымасці для нейкіх там размоваў, праз перамоваў там ці яшчэ чаго, найперш безумоўна для вызвалення, выцягвання з-за кратаў там тых людзей, якія там знаходзяцца, якія асуджаныя па палітычных матывах. Я зараз не толькі пра афіцыйна прызнаных палізняволеным, але ўсіх, хто знаходзіцца па палітычных матывах. Як вы лічыце, ўсё ж таки ці варта адмаўляцца ад такой рыторыкі, ці варта перагледжваць стратэгію на больш мірную, там перагарні староначную, там ці як там, і ці дапаможа это выцягнуць палітвязняў? Па-першае, рыторыка павінна быць аб'ектыўнай. Палітыкі, аналітыкі, яны не павінны быць папулістамі, асабліва ў гэтых умовах. Яны павінны адказна ацэньваць і аб'ектыўна ацэньваць сітуацыю. Калі яны гэтага не робяць, яны падманваюць і народ, і сваіх паплечнікаў, і гэта ўрэшце рэшт прыводзіць да дэвальвацыі даверу ў дачыненні не толькі да такіх палітыкаў, а ўвогуле да дэмакратычнага рушання. Што тычыцца змены стратэгіі, як вы ведаеце, стратэгію вось такіх нейкіх перамоваў, там кулуарных, не кулуарных, з мэтай вызваліць людзей, а не такога рыгарыстычнага і абсалютна бескампраміснага падыходу, мы падтрымлівалі Вольная Беларусь, я, Зенон Станіславович, вельмі даўно, але якраз той жа Кавалеўскі доўгі час быў прыхільнікам іншых падыходаў і вельмі жорстка крытыкаваў тое, што мы прапаноўвалі. Гэта не азначае палітыку перагарні старонку. Трэба ўсё ж такі разводзіць гэтае паняцце. Любыя перамовы, нават з тэрарыстамі, гэта не азначае, што мы, як бок гэтага працэсу, пра нешта забываем, нешта выбачаем, і гэтыя пытанні злачынства будуць забыты. Перамовы – гэта інструмент, працэс у дадзеных умовах. В умовах, калі іншыя інструменты, іншыя механізмы пакуль што не працуюць. І паўплываць на сітуацыю ўнутры Беларусі у бліжэйшы час, вызваліць там парадным маршам, прасціся на белым трактары, уехаць у Беларусі мы не можам. І за папулізм, які прадаюць не для беларусаў, а прадаюць на захад. Цяпер за ўсё з гэтай папулізму Лукашенко хутка памрэ, хутка пачнуцца перамены, дайце нам падтрымку. Гэта рыторыка скіраваная на захад. Гэтай рыторыцы у Беларусі ніхто не верыць. Гэта вось гэты продаж тых рэшткаў апазіцыі, якая засталася, выключна на захад, без функцыянальнага дзеяння ўнутры Беларусі. У рэчаіснасці так, вось на сённяшні дзень магчымасць выцягнуць это распачаць нейкія там перамовы. З апазіцыяй Лукашенко не будзе ніяк перамаўляцца. Ён будзе перамаўляцца выключна з людзьмі, якія на нешта ўплываюць на канкрэтнае прыняццё палітычных рашэнняў. Ніводная структура на сённяшні дзень на гэтыя рашэнні, на гэтыя працэсы беларускія апазіцыйныя структуры не ўплываюць.
І канешне трэба пасярэднікі, каб гэты дыялог распачаць. Кавалеўскі ўзяў на сябе ролю вось ці прынамсі пазіцыянуе сябе ці прэтэндуе на ролю такога папярэдніка, знайшоўшы вось новую нішу, новую магчымасць для уласнай дзейнасці пасля таго, што там адбылося ў кабінеце. Ці яна будзе прынясе плёны, нейкія плёны будуць. Для Лукашенка таксама гэтыя перамовы маюць каштоўнасць. Это у тым ці іншым аспекце прызнанне ягонай перамогі, ягонай сілы. Але я думаю, што на такі паўнавартасны ці нават паўнавартаснага дыялогу не будзе, гэта ўсё будзе так схавана, прыхавана. Ён можа пайсці толькі пасля выбараў. Таксама мы не ведаем, у якіх умовах Беларусь будзе пасля прыезду Пуціна, што яны там падпішуць, у якіх умовах Беларусь апынецца за гэтыя 2 месяцы, пакуль пройдуць выбары, і што адбудзецца. Усе чакаюць інаўгурацыі Трампа, усе чакаюць ягонага там плана, што рэшце-рэшт ён збіраецца рабіць. І гэта, канешне, не дае магчымасці канкрэтна спрагназаваць дзеянні Лукашенка. Але гэта не азначае, што не трэба працаваць, не трэба высылаць нейкія сігналы. Той факт, што ён пакуль што трымае канапацкую, той факт, што ён нейкія там візуалізацыю сваёй падтрымкі робіць, сведчыць пра тое, што ён намагаецца нейкім чынам усё ж такі альбо ягонае атачэнне узмоцніць свае пазіцыі ці свае ўплывы там дзесьці за мяжой. І будзе там канапацкую, яна хутчэй за ўсё пойдзе на выбары. Вось яна, калі яна пойдзе на выбары, у сэнсе не пойдзе на выбары, прабачце, а будзе зарэгістраваная як кандыдат, гэта азначае, што нейкая частка там група Петкевіча Рыжанкова вырашыла ўсё ж такі прасунуць магчымасць вось прынамсі гэтай канапацкую прадаць на захад як такую яшчэ дадатковую альтэрнатыву. То бок яшчэ не ўсе дзверы пазачынены відавочна, але гэта не азначае, што рускія дадуць Лукашенка карт-бланш. Сітуацыя геастратэгічная не зменіцца, она не палепшыцца. Беларусь не знойдзецца ў лепшай сітуацыі, асабліва калі вось зараз пойдуць гэтыя працэсы перамоваў. Паглядзіце, як інтэнсіўна гэтая рыторыка зараз ужо ўводзіцца ў інфармацыйную прастору ва ўкраіне, на захадзе ўжо некалькі планаў прапанаваныя, там планы германізацыі Украіны, планы фінляндізацыі Украіны, ізраільскія там праекты ў дачыненні да Украіны. Не разумеюць, што гэта не працуе, гэта іншая сітуацыя, іншае палажэнне, цывілізацыйны аспект зусім іншы. Ужо і Бразілія туды ўваходзіць з Кітаем, і нейкія заходнія інтэлектуалы ўжо прапануюць нейкія кампрамісы. Любы кампраміс, любы перамоўны працэс з Расіяй — гэта прайграная для Украіны, для Беларусі, гэта прайграная для Захаду. І Захад відавочна гэтага не разумее. І вось, канешне, шмат чаго будзе залежаць усё ж такі ад крокаў Трампа. Ён непрадказальны, і вось гэтая сітуацыя таксама будзе ўплываць на тое, як трэба будзе будаваць адносіны з рэжымам Лукашенка. Але я лічу, што ў любым выпадку пасля выбараў вось гэтае інфармацыйна-палітычнае атачэнне ў дачыненні да Лукашенка будзе змяняцца. Гэта падкрэсліць, што фактычна ён перажыў гэты крызісны электаральны, постэлектаральны перыяд з 20 па 25 год. Ён трымоўвае ўладу, ён кантралюе сістэму, пераменаў у Беларусі ў бліжэйшы час не будзе. Гэта з практычнага пункту гледжання для Захаду азначае, што трэба неяк шукаць нейкія шляхі. Прабачце, калі заходнікі гатовыя перамаўляцца з забойцам Пуцінам, які праз вайну знішчыў десяткі тысячаў, сотні тысячаў украінцаў, то на фоне яго там Лукашенка гэта дробіць. Ну что ж, трэба завяршаць нашу размову, і каб завяршыць яе на больш-менш пазітыўнай ноце, я б звярнуў увагу наших слухачоў і гледачоў, што выдатны калектыў у складзе вольных купалаўцаў
зрабіў пастаноўку, тэатральную пастаноўку по шыкоўнай кнізе нашага мэтра літаратуры Владимира Орлова «Ордэн белай мышы». Мы ўжо паглядзелі гэты спектакль тут у Варшаве, і 11 снежня яны едуць з паказам у Беласток. Беластокцы і тыя, хто побач, у вас ёсць шыкоўная магчымасць наведаць гэты спектакль. 11 снежня спасылачка на квіткі ёсць у нас тут у каментатарскай. Спяшайцеся, квіткоў не так і шмат, так што калі ласка, падзеліцеся потым сваімі ўражаннямі. Мае ўражанні вельмі на высокім узроўні. Дзякуй вялікі, Павел. Яшчэ раз подписывайтеся на YouTube канал, на Telegram канал, ну і YouTube канал можа вернецца калі-небудзь на яго таксама. Павел Усаў, ну і YouTube канал Еўрарадыё таксама не забывайце подписываться, ставьте свае падабайкі і ідзіце на спектакль «Ордэн белай мышы» 11 снежня, Беласток. На спектакль ідзіце, на выборы не. На выборы. Ну, калі прымусяць, тады з кішэняй з дуляй у кішэні ідзіце і прагаласуйце супраць усіх. Вось так мы канкрэтна сказалі, што трэба рабіць, а не так, як было ў гэтым роліку. Дзякуй, жыве Беларусь. Жыве вечна.